Новый туристический маршрут появился в Березинском биосферном заповеднике. Это мифологическая тропа. Украшают ее былинные герои, а пролегает она по дикому лесу. Экскурсии проходят исключительно после захода солнца, потому незабываемые впечатления гарантированы. Сказочная тропа – это часть большого проекта по созданию в заповеднике Центра мифологического туризма. Ольга Масловская прогулялась по лесу и даже узнала, как задобрить духов природы. Как только мы зайдем, все возьмитесь за руки и друг друга ни в коем случае не отпускайте до конца нашего путешествия. Договорились? Наперадзе 1,5 гадзіны незабыўных прыгод. Вандроўка па запаведным лесе, населеным міфічнымі істотамі, абяцае знаёмства з багнікам, цмокам, каралём вужоў, асілкам і іншымі казачнымі героямі. Любопытно, потому что никогда такого еще не было. Плюс еще активно, плюс еще вроде как и всей семьей объединяет. Вот. Но если страх испытывает, то все вместе. Працягласць сцежкі 2 кіламетры. Афармленне вынік працы цеха прафесійных дызайнераў. У жніўні яны правялі ў бярэзінскім запаведніку пленэр. Вообще такая практика творческих десантов, она нам известна и знакома, и мы пригласили к участию людей, возможности которых мы себе представляли. Все это обсуждалось, приглашались мифологи, которые читали нам лекции. Кожны абраў сабе казачнага героя па душы і зрабіў яго так, як яму падказала натхненне. Арт-аб'екты не толькі расказваюць пра міфалогію продкаў, але прапагандуюць экалагічны падыход да любой справы, бо выраблены з другаснай сыравіны. Над казачнымі інсталяцыямі мастакі працавалі зранку да вечара. А вось наведаць сцежку міфаў прапануюць менавіта пасля заходу сонца. З экіпіроўкі толькі ліхтарык, адчуваеш сябе нібы ў трылеры. Гасцей папярэджваюць, духі прыроды не чапаюць тых, хто прыходзіць у лес з мірам. Хутка ў бярэзінскім запаведніку адкрыецца сапраўдны цэнтр міфалагічнага турызму. Акрамя казачнай сцежкі з'явіцца экалагічны маршрут і музей міфалогіі. Этот проект ведь посвящен зеленой экономике, в данном случае экотуризму. Экотуризм – это не только вот просто рассказ о природе. Это все-таки нечто более глубокое. И если мы хотим тронуть душу вообще-то искушенного уже туризма, мы должны рассказывать о природе каким-то новым способом. Ідэя экалагічнай асветы праз казкі і паданні знайшла фінансавую падтрымку ПРААН у Беларусі. Арганізатары ўпэўнены, сярод наведвальнікаў адзінага ў краіне цэнтра міфалогіі будуць не толькі беларускія, але і замежныя турысты. Ольга Масловская, Александр Петровецкі, агентство Теленавін, Лепельскі раён.